W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Дарагія браты і сёстры, перажываем сёння ў касцёле урачыстасць Пяцідзесятніцы, спаслання Духа Святога. Менавіта вітаем сёння новага суцяшальніка, Духа праўды, якога Езус Хрыстус абяцаў кожнаму з нас. Духа, які напаўняе нашае сэрцы, каб быць з намі назаўсёды аж да сканчэння свету. Святая мша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх парафіян. Буду давяраць вас, вашыя інтэнцыі, вашыя просьбы, малітвы добраму Богу, просячы аб патрэбныя ласкі і благаслаўленне для кожнага з вас. На пачатку святой імшы, узгадваючы свой уласны хрост, прымем пакрапенне свянцонай вадой, будзем прасіць Бога, каб дапамагаў нам быць вернымі Духу Святому, якога мы атрымалі падчас хросту. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj łaskawie próśb swojego ludu, który wspomina wspaniałe dzieło stworzenia, jeszcze wspanialsze dzieło odkupienia, i pobłogosław tę wodę. Stworzyło się, aby przez nią użyźniać ziemię oraz wzmacniać i oczyszczać nasze ciała. Woda była również narzędziem Twojego miłosierdzia. Przez nią wyprowadziłeś Twój lud z niewoli i ugasiłeś jego pragnienie na pustyni. Prorocy zapowiedzieli wodę jak znak nowego przymierza, które miałeś zawrzeć z ludźmi. Przez wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie, odnowiłeś w odradzającej kąpieli naszą upadłą naturę. Niech ta woda przypomina nam przyjęty chrzest, abyśmy się radowali naszymi braćmi ochrzczonymi w czasie uroczystości wielkanocnych. Przez Chrystusa Pana naszego. O Chryste nasz Panie, przez Twe zmartwychwstanie, daj nam z grzechów powstać, laskę Twoją dostać. Alleluja. Виславяйми Пана, бо єсть добрий, бо навіки милосердє Його. Хвала Отцу і Синові, і Духові Святому, як була на початку, teraz і завше, і на віки віков. Амен. О Христе наш Пане, przez Twe zmartwychwstanie, daj nam z grzechów powstać, laskę Twoją dostać. Alleluja. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Хвала на високості Богу, а на землі покує людям доброї волі. Хвалімо Cię, благословімо Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży. Grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych cudów, które zdziałałeś w początku głoszenia Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Ерузаліме юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы: «Ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезжыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя». Гэта слова Божае. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Благослов душу моя Пана. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają, stwarzasz je, napełniając swym duchem. И однавяш обличче земи. Нех стонпи дух Твой, и однови земен. Нех хвала Пана трва навеки, нех Пан сень радуе з дзел своих, нех мила му бенде песнь моя, бенден радовал сень в Пану. Нех стонпи дух Твой, и однови земен. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, ніхто не можа сказаць: «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Хрыстус. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя ў адно цела: юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным Духам. Гэта Слова Божае. Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochlodą, w skwarze żywą wodą, w praczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranen, nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabląkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca. Сердца своих верных и запаль в них огонь своей милости. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii Павла Jana. Chwała Tobie, Panie. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе былі вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя, на кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дарагія браты і сёстры, дзень Пяцідзесятніцы, дзень, у якім вучні і Марыя дазналі вялікага цуду. Гэта былі розныя цуды. І шум, які напоўніў усю зямлю, і полымя, якое бачылі над сваімі галовамі. Дасведчылі таксама цуду моваў, менавіта, як мы пачулі у першым чытанні, калі апосталы прамаўлялі, розныя людзі розных народнасцей, розных моваў чулі гэтыя словы, кожны ў сваёй мове. Дасведчылі незвыклых рэчы, чагосьці надзвычайнага. Але, мае дарагія, быў яшчэ адзін момант, якога, напэўна, апосталы дасведчылі. Яны дасведчылі вялікай моцы, якая прабывала ў іх саміх. Езус Хрыстус, калі абяцаў нам іншага суцяшальніка, Духа праўды, Параклета, Духа, які прыйдзе напоўніць вашыя душы і будзе з вамі аж да сканчэння свету. Заўважце, напоўніць вашыя душы і будзе з вамі аж да сканчэння свету. Гэта зусім іншая рэчаіснасць. Гэта рэчаіснасць не падобная да таго, што людзі перажывалі да гэтага часу. Бо кожная рэлігія, кожная вера заўсёды мела якоесьці месца вызначанае, святое, найсвяцейшае, где, як вучылі, прабываў Бог. Гэта заўсёды было месца пілігрымавання, месца складання ахвяраў. Так было ў габрэяў, бо гэта была святыня, у якісьці час арка, якая сімвалізавала прысутнасць Бога сярод людзей. Калі мы заглянем у іншыя рэлігіі, там таксама ёсць месца, Мекка, праўда, у кірунку якой мусульмане моляцца. Заўсёды было тое месца. Габрэі вандравалі да святыні, каб скласці ахвяры, адбывалі гэтую пілігрымку раз на год, можа, раз нават на некалькі гадоў. І раптам Езус Хрыстус гэтую рэчаіснасць ставіць як бы з ног на галаву. Бо з момантам спаслання Духа Святога чалавеку не патрэбна такое месца. Таму што Дух Божы, які прыходзіць, напаўняе сэрцы людскія. Менавіта таму пломень запаліўся над кожным з апосталаў і Марыі. Дух Святы прыходзіць, каб быць Богам з намі і ў нас. Менавіта пра гэтую рэчаіснасць кажа святы Касцёл, калі павучае нас, што ў момант святога хросту разам з іншымі дарамі, дарам адпушчэння першароднага граху, дарам быцця дзіцём Божым, дарам таго, што чалавек становіцца хрысціянінам, мы атрымліваем задатак Духа Святога. Мы атрымліваем тое полымя, якое запаляецца ў нашай душы і якое, як павучае Касцёл, немагчыма згасіць. У святым Пісанні мы можам знайсці вобраз тлеючага кноту. Все мы ведаем, што такое тлеючы кнот, праўда? Часам ёсць такая гісторыя, як затушыцца свечка, яна нібыта пагасла, але яна яшчэ дыміць, і мы ведаем, што там яшчэ ёсць агеньчык. Яе трэба так добра датушыць. І вось гэты тлеючы кнот — гэта вобраз прысутнасці Бога ў душы чалавека. Вядома, што з гэтым дарам чалавек можа зрабіць вельмі многае, можа даць гэтаму дару развівацца, альбо можа гэты дар старацца згасіць, але, як Святое Пісанне кажа, яго немагчыма згасіць, ён заўсёды будзе гэтым тлеючым кнотам, які ў адпаведны момант пры адпаведных умовах зноў ператворыцца ў полымя, які будзе ззяць, які будзе свяціць, які будзе напаўняць сваім цяплом тое, што побач, альбо тых, хто побач. Мае дарагія, Дух Святы — гэта дух, які прыйшоў, каб быць у сэрцы чалавека. Менавіта тут хоча прабываць Бог, не ў якімсьці вызначаным месцы. І сёння варта сказаць, што для нас, хрысціян, католікаў, можа быць таксама спакуса працягваць жыць так, як жылі людзі да спаслання Духа Святога. Зноў ж такі вызначыць сабе месца культу і пакланення, месца прабывання Бога. Тым больш, што у нашым выпадку гэта вельмі проста, таму што ёсць касцёл, ёсць табернакуль, і там ёсць найсвяцейшы сакрамент, праўда? І можна сказаць, там Бог. І гэта праўда ў якімсьці сэнсе. Але Бог там не для таго, каб мы тут прыходзілі і толькі з ім спатыкаліся. Бог тут, каб мы сюды прыходзілі падмацавацца. Каб тое полымя, якое ў нашай душы, яно ззяла. Рэчаіснасць спаслання Духа Святога — гэта рэчаіснасць, у якой чалавек спатыкаецца з Богам не праз прыход у святыню. Чалавек спатыкаецца з Богам, калі прыносіць плён Духа Святога. А плён Духа Святога, як мы пачулі у першым чытанні, гэта яднанне людзей, з'яднанне розных моваў, згода, разуменне, слуханне адзін аднаго, дар адзінства. Мае дарагія, кожны раз, калі мы ў жыцці прыносім гэты плён спаткання з другім чалавекам у згодзе, адзінстве, прабачэнні, паяднанні, церпялівасці, выразумяласці адзін да аднаго, кожны раз мы спатыкаемся з Богам. Кожны раз мы выконваем заданне Езуса Хрыста, які сказаў: «Ідзіце і навучайце ўсе народы». Кожны раз мы становімся прыладаю Божаю, якой Ён карыстаецца. Мае дарагія, дзеля гэтага не патрэбна якаясьці дадатковая матывацыя. Кожны раз, калі мы усведамляем сабе, што нешта мы робім дзеля таго, што мы хрысціяне. Кожны раз, калі мы дапускаем гэты дар Духа Святога, які ў нас прысутнічае з вялікаю моцаю, да голасу ў нашым жыцці, кожны раз мы становімся Христовымі. Кожны раз мы становімся сапраўднымі хрысціянамі. Кожны раз, калі голас нашага розуму перамагае і кажа, што вось гэта немаральна, не рабі гэтага. Нават тады, калі хочацца, нават тады, калі гэта вельмі выгадна, нават тады, калі гэта прыносіць матэрыяльны дабытак, не тлумач сваю немаральнасць тым, што ну неяк трэба жыць. Не тлумач сваю немаральнасць, ну усе так жывуць. Не тлумач сваю немаральнасць, ну бо ў мяне праца такая. Кожны раз, калі мы дазваляем нашаму сумленню і нашаму розуму ў нашай душы прыйсці да голасу, кожны раз, калі мы яго можам пачуць, мы прыносім плён і дар Духа Святога. У гэты момант мы спатыкаемся з Богам. У гэты момант Дух Святы дзейнічае праз нас. У гэты момант мы становімся тымі, хто будуе Божае валадарства. Мае дарагія, дар Духа Святога гэта вялікая моц. Яна, безумоўна, ёсць. Ці дазваляем мы сабе ў гэта паверыць? Бо па-людску нам часта вельмі складана гэта зрабіць, таму што па-людску здаецца, ну вось яны такія абставіны, вось яна гэтая сітуацыя без выйсця. І Бог кажа, павер мне, даверся. Павер, што гэты тлеючы кнот у тваёй душы можа стаць сапраўдным полымем, якое не толькі будзе свяціць для цябе, але якое будзе здольнае больш таго запаліць гэтай ідэяй іншыя душы. Запаліць гэтай ідэяй іншыя розумы. Мае дарагія, наша вера гэта не столькі вера ў існаванне Бога, сколькі жаданне і прагненне жыць па-божаму. Гэта наша унутраная перакананасць, што так можна, так не только можна, так правильно, так лепей. Хоць усё вакол кажа, што можа гэта і не так. Мае дарагія, вось гэта дар Духа Святога. Гэта не толькі мова, як часам, праўда, некаторыя секты кажуць, во, мова, давайте прамаўляць у іншых моваў. Мова гэта толькі сімвал. Сімвал адзінства, згоды, сімвал яднання. Не можа быць хрысціянства у разрозненым свеце, не можна ненавідзець людзей і быць Божым, быць Христовым, прыходзіць да касцёла і казаць, Пане Боже, так то я цябе люблю, толькі не. Дар Духа Святога гэта дар, які яднае людзей. Мае дарагія, сёння вялікая ўрачыстасць. Вялікая ўрачыстасць спаслання Духа Святога. Сёння чарговы раз Бог хоча напоўніць нашае сэрцы, прыпомніць нам гэты момант, што некалі ў сакраменце хросту мы атрымалі задатак гэтага Духа Святога, а ў сакраменце бежмавання мы атрымалі паўнату Духа Святога. Бог хоча нам прыпомніць, што Ён напоўніў нас гэтымі дарамі, якія мы ўсе ведаем. Мужнасць, праўда. Мужнасць у вызнаванні нашай веры. Можа, варта іх часам адкрыць, перачытаць, праўда. Усведаміць сабе, што У мяне гэтая моц ёсць, і яна можа праз мяне дзейнічаць. Толькі трэба дазволіць ёй гаварыць. Не сказаць ей ціха, таму што я лепей ведаю, таму што я жыву ў гэтым свеце. Я ведаю, як лепей будзе. А дазволіць Богу прамаўляць. Дазволіць яму прамаўляць і паверыць, што ён можа перамяніць нашае жыццё, можа зрабіць у гэтым жыцці вялікі цуд. Аман. Boże, zapłać. Wierzę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga przypłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i za sprawę Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy, stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Сабраныя на малітве, як апосталы ў вячэрніку, праз Езуса Хрыста у Духу Святым скіруем да Бога Айца нашыя пакорныя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны мелі адно сэрца і адзін дух. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за папу Льва XIV, біскупаў і святароў, каб іх служэнне прыносіла супакой і згоду ўсяму свету. Цябе просім. Молімся за чалавецтва, каб Бог дапамагаў яму будаваць свет справядлівасці і супакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых вернікаў, каб Пан Бог адарыў іх вечным шчасцем у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб Дух Святы аднавіў нашае жыццё і напаўняў нас верай, надзеяй і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, выслухай нашыя просьбы і напоўні сэрцы ўсіх людзей святлом Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Przez Twoje święte Ducha zesłanie, Boży Synu, odpuść nam nasze zgrzeszenie. Wierzymy, iżeś Ducha zesłał, żywoteś nam naprawił, śmierci wiecznej nas zbawił. Swoją świętą moc zjawił. Przez Twoje święte Ducha zesłanie, Boży Synu, odpuść nam nasze zgrzeszenie. Wierzymy, iżeś Ducha zesłał, żywoteś nam naprawił, śmierci wiecznej nas zbawił, swoją świętą moc zjawił. Przez Twoje święte Ducha zesłanie, Boży Synu, odpuść nam nasze zgrzeszenie. Wierzymy, iżeś Ducha zesłał, żywoteś nam naprawił, śmierci wiecznej nas zbawił, swoją świętą moc zjawił. Módlcie się, aby moją waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, spraw, aby zgodnie z obietnicą Twojego Syna Duch Święty dał nam głębiej zrozumieć tajemnicę Eucharystii i doprowadził nas do całej prawdy przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. I z duchem Twoim Górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Aby doprowadzić do pełni misterium paschalne, zesłałeś Ducha Świętego na wszystkich, których uczyniłeś swoimi przybranymi dziećmi, jednocząc ich z Twoim jednorodzonym Synem. Duch Święty w początkach Kościoła dał wszystkim narodom poznać prawdziwego Boga i zjednoczone różne języki w wyznawaniu tej samej wiary. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty Dzień Pięćdziesiątnicy, w którym Duch Święty stąpił na apostolów pod postacią ognistych języków. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem, Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, by ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemi, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą w miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych, braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzysz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego Отпусти нам наши вины, яко и мы отпущаем нашим виновайцам, и не введь нас на покушение, але нас збав оде злего. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, w dniu Ty zesłałeś Ducha Świętego, aby obdarzyć Kościół jednością i pokojem. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. I nam wszystkim pokój. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bóg kiedyś stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź Jezu mój, zostań. Znów dotknij serc nasz, Panie, napełń nas swym duchem. Znów dotknij serc nasz, Panie, napełń nas. Znów dotknij serc nasz, Panie, napełń nas swym duchem. Znów dotknij serc nasz, Panie, napełń nas. Niech żyje Jezus, zawsze wysłuchaj nas, Panie, baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, czy nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Swojemu Synowi nas oddawaj. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Amen. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie przy swojej mocy i sile radością napełni mnie. Przy swojej mocy i sile radością napełni mnie. Przyjdź jako mądrość do dzieci, przyjdź jak ślepemu wzrok, przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako źródło w pustyni, z mocą swą do naszych dusz. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.